Вітаю вас на календары нядзеля 5 ліпеня. У эфіры тэлеканала «Віцебск» вялікія нядзельныя навіны, праграма «7 дзён». Чым жыла вобласць на працягу адыходзячага тыдня, раскажуць нашы карэспандэнты і я, Юлія Устінова. Беларусь адзначыла Дзень незалежнасці. Рашэнне аб яго святкаванні 3 ліпеня, у дзень вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, было прынятае падчас рэспубліканскага рэферэндуму ў 1996 годзе. Сёння гэта галоўнае свята беларускай дзяржаўнасці, якое сімвалізуе мір, спакой і дабрабыт, стабільнасць і суверэнітэт. Запамінальна і маштабна праходзіў святочны дзень і ў Віцебску. Наталья Байнарович аб знакавых падзеях свята. Віцебск сустракае Дзень незалежнасці з добрым настроем і патрыятычным уздымам. Гэтае свята аб'ядноўвае ветэраны, іх дзеці, унукі і праўнукі. І для ўсіх яно не толькі дзяржаўнае, але і асабістае. Калі ласка, подзяліцеся, што для вас Дзень незалежнасці? День незалежности для меня это самый главный праздник, потому что он кровью пролит, слезами. Праздник радости, лета, хорошего настроения. Меня весь мои родственники, дедушка, дядя один, второй, третий освобождали не только Беларусь. Кто-то до Праги дошел, кто-то даже на Холкинголе воевал. Поэтому для меня это все самый лучший праздник для меня. А распачаліся дзені, прысвечаныя Дню незалежнасці Беларусі і 71-й гадавіне вызвалення Віцебшчыны і Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў у Вялікай Адчыннай вайне з ускладання вянкоў, кветак да вечнага агню ля мемарыяльнага комплексу ў гонар воінаў-вызваліцеляў партызан і падпольшчыкаў Віцебшчыны. Пасля завяршэння цырымоніі адбыўся мітынг з удзелам кіраўніцтва вобласці і горада, ветэранаў, прадстаўнікоў працоўных калектываў, маладзёжных арганізацый, навучальных устаноў. Старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў павіншаваў усіх са святам. Незалежнасць нашай краіны заснавана на пакаленні пераможцаў, азначыў губернатар вобласці, звяртаючыся да ветэранаў. Дорогие ветераны, спасибо вам за победу, за то, что смогли выстоять тяжелый для нас, для нашей земли час. Низкий поклон за многолетний труд. Дорогие земляки, поздравляю вас с праздником, желаю счастья, здоровья, мира, добра. Нам вместе предстоит множить добрые дела, крепить независимость свободолюбивого государства Беларусь. Урачыстым маршам прайшлі воінскія падраздзяленні віцебскага гарнізона. Мерапрыемствы на плошчы Перамогі завяршыліся паказальнымі выступленнямі парашутыстаў і ваеннаслужачых 103-й асобнай мабільнай брыгады. А арэнай дзеянняў стаў мост імя Блахіна і акваторыя заходняй Двіны. У гэты святочны дзень віцябляне далі даніну памяці праслаўленым землякам, чые імёны ўвайшлі ў гераічны летапіс Беларусі. Да бюста знакамітага дзяржаўнага дзеяча Беларусі, героя Савецкага Саюза, героя сацыялістычнай працы Пятра Мироновича Машерова усклалі і вянкі і кветкі. Петр Миронович Машеров действительно знаковая фигура не только для нашей Витебской области, но для всей Республики Беларусь. Это руководитель в послевоенные годы, это человек, который был одним из организаторов партизанского движения на Витебщине. Поэтому, конечно, мы всегда отдаем дань памяти. Яркую гераічную старонку гісторыі пакінуў нашчадкам герой Савецкага Саюза, удзельнік Вялікай Адчыннай вайны, ганаровы грамадзянін Віцебска Леонид Філіпенка. У дзень незалежнасці яго імя ў Віцебску увекавечана на мемарыяльнай дошцы, якая размясцілася на доме па Маскоўскім праспекце, где жил Леонид Миколаевич. Я благодарен сегодня всем тем, кто принял участие в организации, создании и открытии этой мемориальной памятной доски. И особая слова благодарности Александру Николаевичу Гвоздикову, скульптору, который прекрасно потрудился и создал эту доску памяти. Спасибо. А Леонид Николаевич будет вечно в нашей памяти как образец служения Родине, как образец нравственного подражания, как образец, как надо жить на нашей белорусской земле. Ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця прыняла ўдзел дачка Святлана Гаранічева. Жанчына поделилась успоминами. Мой отец был человеком чрезвычайно честным, чрезвычайно принципиальным, человеком внешне не героическим, самым простым.
метр 172, всегда подтянутый, всегда стройный, но человеком с несгибаемой железной волей. У Віцебску памятаюць, ганарацыі ўшаноўваюць сваіх герояў. У такія дні, як Дзень незалежнасці і перамогі, кожны з нас перажывае асаблівыя пачуцці. Гераічнае мінулае з'ядноўвае людзей усіх узростаў, натхняе ганарыцца сваёй краінай, яе гісторыяй, днём сённяшнім і ўсвядоміць сваю адказнасць за будучыню Беларусі перад наступнымі пакаленнямі. Наталья Байнарович, Александр Прыстаўка, Александр Рындзін, Кирилл Касьберг. Навіны Віцебск. Алея славы ў гонар сузор'я землякоў адкрылася ў Дзень незалежнасці ў Лёзні. Тут усталяваны стэлы з партрэтамі 5 герояў Савецкага Саюза, 3 поўных кавалераў ордэна славы, 11 герояў сацыялістычнай працы. Пра тых, хто праславіў сваю малую радзіму, хто ўвекавечыў памяць аб іх, Святлана Макаева. Галоўнае свята рэспублікі Дзень незалежнасці аб'яднала ўсіх жыхароў Лёзна. Памяць аб тых, хто каваў перамогу, аддаў сваё жыццё за мір на нашай зямлі, жыве ў сэрцах не аднаго пакалення. Разам з лёзніцамі ў гэты дзень кіраўнікі абласной улады, прадстаўнікі розных структур, госці, каб аддаць павагу загінуўшым, ускласці вянкі і кветкі да манумента паўшым героям. І каб разам урачыста адкрыць алею славы сваім знакамітым 19 землякам. У стварэнні знакавага месца ў сваім пасёлку прынялі непасрэдны ўдзел працоўныя калектывы, жыхары района, была аказана падтрымка абласной улады. Уверен, чествование известных людей края будет содействовать гражданскому становлению и патриотическому воспитанию нашей молодежи. Аллея станет притягательным местом для жителей и гостей района. У нашей аллеи есть начало, и обязательно будет продолжение, в котором достойное место по праву займут лучшие представители настоящего и будущих поколений лиознинцев. Дорогие ветераны, дорогие жители, гости Лиозна, здоровья, счастья вам, добра и мира, благополучия. Нам вместе предстоит множить добрые дела, крепить независимое, свободолюбивое белорусское государство. С праздником вас! С Днем независимости! На цэнтральнай вуліцы гарадскога пасёлка размясцілася алея славы, якая стане святым месцам для кожнага лёзненца. На стэлах партрэты 5 герояў Савецкага Саюза, 3 поўных кавалераў ордэна славы і 11 герояў сацыялістычнай працы. Сярод тых, хто сваёй працай праславіў лёзненскі край, Раіса Владимировна Кубліцкая. Шмат год яна прысвяціла вырошчванню лёну. Всю жизнь проработала в своем родном колхозе. Лен выращивала. Зато вот за это и получила эти награды за высокие показатели. Мы же делали все вручную. И лен теребили вручную, и расстилали, и поднимали, и сортировали, и на льнозавод отправляли по 70 килограмм мешок, 7 на плечи на льносем станции, и по 8 вихуя разложили. Побач са знакавым аб'ектам з'явілася і раённая дошка гонару, якая ўвайшла ў комплекс алеі славы. На яе занесена 2 прадпрыемства, якія дабіліся найлепшых паказчыкаў па выніках мінулага года: сельгаспрадпрыемства «Перамонт» адкрытага акцыянернага таварыства «Віцебскі маслаэкстракцыйны завод» і «Лёзненскі льнозавод». Уручаны ганаровыя граматы лепшым работнікам гэтых прадпрыемстваў, а таксама кіраўнікам 3 арганізацый, якія прынялі актыўны ўдзел у стварэнні алеі славы. Мы гордимся нашими соседями, мы всегда рады за их успехи на экономическом поприще и в социальном, экономическом развитии, и во всех добрых делах. Мы всегда рядом, мы всегда вместе. И дай Бог нам, чтобы у нас всегда было такое чистое и светлое небо над нашими государствами. Свято Дня незалежнасці Беларусі разгарнулася ў парку, вуліцах і плошчах гарадскога пасёлка. Разам з усёй краіны лёзніцы праспявалі гімн Беларусі, а завяршыў урачыстасці святочны салют. Святлана Макаева, Александр Петровецкі, Навіны Лёзна. Помніць пра сваіх землякоў і на Дубровіншчыне. Імя героя Вялікай Айчыннай вайны, ураджэнца района, танкіста Андрэя Усава, унесена ў залатую кнігу Санкт-Петербурга. Подзвігу, які быў здзейснены на падыходзе да Ленінграда 20 жніўня 1941 года, няма аналагаў у сусветнай гісторыі. Сіламі 5 танкавых экіпажаў пад камандаваннем Зіновія Калабанова былі знішчаны 43 танкі, 19 гармат і 11 аўтамашын гітлераўцаў. Прычым 22 танкі падбіў экіпаж самога Калабанова, дзе наводчыкам гармат быў Андрэй Усаў. Урачыстая цырымонія ўнясення запісу ў залатую кнігу ладзілася падчас міжнароднага фестывалю «Дняпроўскія галасы» ў Дуброўні.
Именно и этот бой у нас сыграл то, что война получила другое развитие. То есть у немцев им обломали их кураж. Вот, собственно говоря, значение этого боя Колобанов. Это уникальная вещь. В то время, когда наша армия отступала, это, по сути дела, первая победа над фашистами. Причем крупная такая, ударная, как говорится, по психологии. Потому что немцы очень долго приходили в себя после этого поражения. Аб'яднанне «Залатая книга Санкт-Петербурга» стварае летапіс славы горада на Няве. Асноўная святыня – фаліянт з імёнамі тых, хто праславіў паўночную сталіцу России. Унясенне ў кнігу прозвішча танкіста Усава папярэднічала шмат працы ў архівах і вывучэння гістарычных дакументаў. У выніку па ініцыятыве ветэранскай арганізацыі Віцебскай вобласці у падтрымку земляка сабралі каля 10,5 тысяч подпісаў. Благодарность Витебской земле о том, что она ревностно относится к своим землякам. Была проведена кампания по сбору подписей, по занесению в Золотую книгу. И это первая в истории вообще акция, когда по инициативе белорусов имя их земляка заносится в летопись славы Санкт-Петербурга. Святочныя мерапрыемствы з нагоды Дня незалежнасці ахапілі ўсю вобласць. У Віцебску 103-я асобная мабільная брыгада, вайскоўцы якой дэманстравалі сваё майстэрства на ўрачыстасцях на плошчы Перамогі, правяла дзень адкрытых дзвярэй. Гасцей прыйшло шмат. Якую ваенную тайну адкрылі дэсантнікі і чым здзівілі наш карэспандэнт Вікторыя Целяпкова. 103-я асобная мабільная брыгада нездарма была вызначана адной з пляцовак свята. Менавіта вайскоўцы адказваюць за абарону незалежнасці краіны. Дэсантнікі прадэманстравалі гасцям свае ўменні. Выступленні па рукапашным баі, заняткі па паветрана-дэсантнай падрыхтоўцы, пераадоленне паласы перашкод. Асабліва хлопчукі назіралі за воінамі, затаіўшы дыханне. Здесь понравилось, здесь очень интересные парни, они здесь боевые такие и выполняют очень сложные боевые задачи для нас. Мне очень сильно понравилось Калашников и залезать в окоп и залезть в БТР. Таксама жадаючыя змаглі наведаць музей баявой славы злучэння, паглядзець паветрана-дэсантную тэхніку і ўзоры военной формы. Дзень открытых дзвярэй прайшоў відовішчна и захапляльна. Дали ему побежать гранатомет. Очень впечатлило, конечно, мне самой было очень интересно. Очень, ребята наши сильные, потому что амуниция очень тяжелая. Им так тяжело, но они молодцы, не жаловались. 3 ліпеня гулянні праходзілі і на іншых пляцоўках. На вуліцах горада прайшоў віцебскі вернісаж, выстава кірмаш работ народных майстроў. Святочную атмосферу падтрымлівалі спевакі і музыкі. Радуемся празднику. Были на площади Победы, смотрели в парке нашем возле Двины. Люди отдыхают, мы отдыхаем. А ўвечары гараджане госці горада сабраліся на галоўнай пляцоўцы абласнога цэнтра плошчы Перамогі. Вікторыя Целяпкова, Кірыл Кайсберг, навіны Віцебск. Святочныя мерапрыемствы, прымеркаваныя да Дня незалежнасці, завяршыў канцэрт на плошчы Перамогі. Добрую музыку і цудоўны настрой падарылі артысты гасцям і жыхарам Віцебска. Са сцэны гучалі як сучасныя хіты, так і песні ваенных гадоў. У канцы святочнага шоу усе ўдзельнікі і гледачы канцэрта далучыліся да рэспубліканскай акцыі «Праспяваем гімн разам». Некалькі тысяч галасоў зліліся ў адзін магутны хор, які праслаўляў родную Беларусь. Першы велапрабег, арганізаваны беларускім і расійскімі прафсаюзамі чыгуначнікаў і транспартнікаў, прайшоў праз Віцебскую вобласць. Адмашку марафону далі 22 чэрвеня ў Брэсце, а ў прыгранічным езярышчы беларуская зямля ўжо праважала спартсменаў-любіцеляў. Акцыя прысвечана 70-годдзю вялікай перамогі і 110-й гадавіне заснавання прафсаюзаў чыгуначнікаў. Віктор Праліч прадоўжыць тэму. За плячыма гэтых марафонцаў не адна сотня кіламетраў. З дзясятак работнікаў беларускай і расійскай чыгункі зліліся ў адным спартыўным парыве. Самое главное – это ознаменование
Великой Победы, 70 лет, которые мы празднуем в этом году, чтобы память о наших отцах, дедах, о их Великой Победе сохранилась в сердцах и нас, и наших потомков. Шлях марафонцаў пролягаў праз усю Беларусь. Велосипедисты наведвалі памятныя мясціны, помнікі загінулым у гады Вялікай Адчыннай вайны. А вось для расіяніна Уладзіміра Алёхіна, які да гэтага часу не ведаў Беларусь, гэта яшчэ і магчымасць асабіста азнаёміцца з краінай. Очень понравилось отношение к развитию спорта. Не только велоспорта, но и в целом. Проезжая малые города, ну, не знаю, в общем-то, малые для нас это может быть 20-тысячным населением, 30-тысячным населением. Удивляет, что есть спортивные комплексы, те же ледовые дворцы, те же бассейны, те же аквапарки, те же стадионы и, скажем так, искусственные поля, что в нашем регионе немаловажно. То есть вот эти моменты, они впечатляют. Сярэдні ўзрост велатурыстаў 42 гады, самы вопытны з іх ужо на заслужаным адпачынку. Але не ў лічбах справа, прызнаюцца марафонцы. Галоўная еднасць духу. Когда я первый раз посмотрел программу, сразу как-то стало страшновато, потому что заявленный километраж доходил до 125 километров в день и даже до 134. Вот сейчас наш этот отрезок, этап. Но когда мы поехали, когда мы начали друг другу помогать, когда начали меняться парами, получается, что плечо друга помогает преодолеть программу дня, и мы даже шли везде с опережением. Конечным пунктом другого этапу международного велопробегу стане российский город Невель. Там удзельники передадут жменю городоцкой земли, якую третьим этапом акции доставить у Волгоград на Мамаю Курган, где 29 липеня и финишуе марафон. Виктор Пралич и Леонид Табола. Новины Езярышча. На гэтым тыдні Пётр Карабач быў зацверджаны на пасадзе старшыні гарадоцкага райвыканкама. Дэпутаты раённага савета на пазачарговай сесіі прагаласавалі за яго прызначэнне. Аб тым, якія задачы перад мясцовай вертыкалю і яе кіраўніком паставіў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў у рэпартажы Віктара Праліча. 28 депутатов Городоцкого районного совета одноголосно одобрили кандидатуру Петра Карабача на посаду старшыні райвыканкама. 43-гадовага ураджэнца Гродзеншчыны з Прыдвінскім краем звязвае амаль чвэрць стагоддзя. Пасля заканчэння Віцебскай дзяржаўнай ветэрынарнай акадэміі ён працаваў на розных пасадах у сельгасвытворчых прадпрыемствах. Апошнія 5 год узначальваў акцыянернае таварыства адраджэння Віцебскага района. Кандидатура Віцебскага аблвыканкама адобрана і кіраўніком краіны Александром Лукашенком. Задачы, пастаўленыя абласной вертыкаллю улады перад уладай раённай, тычацца некалькіх накірункаў: сельская гаспадарка, развіццё прамысловага комплексу, захаванне сярэднеспецыяльных навучальных устаноў і большая ўвага фізкультурна-масавай рабоце. Улічваючы асаблівасць клімату самага паўночнага раёна вобласці і складам яго глебы, Мікалай Шарснёў патрабаваў тонкага і адказнага падыходу ў сельскагаспадарчай сферы. Подбор сельскохозяйственных культур, грамотный, правильный, который даст максимум отдачи. Это первый шаг, Петр Петрович. Мы должны получить максимум кормов, дешевых, высококачественных. Отсюда следующий шаг – это пророст мяса, это пророст молока, соответственно, в хозяйстве увеличение выручки денежной. Сегодня нужно создавать крупные предприятия, перераспределить земли, то, что я сказал, дабы сегодня создать машино-тракторный парк, достаточно производительный, где будет минимум работающих работать, но производительность на каждого механизатора будет очень высокая. Акрамя гэтага, кіраўнік вобласці засяродзіў увагу на сацыяльна-эканамічных паказчыках раёна. Гэта асноўны крытэрый ацэнкі развіцця рэгіёна, і патрабаванне прагучала канкрэтнае. У бліжэйшы час яны павінны быць удвоены. Городочно аграрный район. Мы верим, что мой опыт и знания помогут при принятии грамотных управленческих решений. В сложных экономических условиях сегодня необходимо ужесточать производственную дисциплину, повышать требовательность к соблюдению технологических процессов, грамотно и эффективно распоряжаться имеющимися ресурсами. В Городоцком районе имеется огромный потенциал по развитию экологического, спортивного и других сфер туристической деятельности, поиску и включению в отрасль внутренних и внешних инвесторов. Руководству и коллективам Городоцкого района необходимо четко понимать, что развитие социальной сферы и будущее благополучие жителей района всецело зависит от результатов деятельности наших предприятий.
Рэалізаваць задуманае ёсць дзе. Пасля 5гадовага кіравання нядрэнную аснову свайму пераемніку пакінуў Васіль Муранкоў. Яму ўдалося вывесці раён на стабільныя паказчыкі. Губернатар падзякаваў за ўнесены ўклад у развіццё раёна. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны гарадок. З палеткаў Віцебшчыны ўбраны амаль усе травяністыя кармы. Сабрана амаль 1 мільён 330 тысяч тонн. Гэты паказчык дазволіў вывесці рэгіён на лідзіруючыя пазіцыі ў краіне. Лепш сёлета працуюць аграрыі Верхнядзвіншчыны, Дубровіншчыны і Аршаншчыны. Нягледзячы на засуху, якасць кармоў таксама на высокім узроўні. У сярэднім па вобласці ўдалося назапасіць 9,5 цэнтнераў кармавых адзінак на ўмоўную галаву жывёлы. Это лучший результат сегодня в республике. Достигнуто это благодаря слаженной работы сельскохозяйственных организаций по заготовке кормов. Ну и, конечно, благодаря большого вклада в координацию всех работ председателя Витебского облисполкома Шерстнева Николая Николаевича. Хотелось бы отметить, что ряд районов сегодня у нас еще отстают по заготовке кормов. Это такие, как Лёзнинский, это такие, как Сенинский район. Немножко отстает Витебский район от уровня прошлого года. Но сегодня у нас принято решение, должна пройти переброска техники в районах, чтобы именно районы смогли найти те участки, которые сегодня еще не скошены. И в тех хозяйствах, где сегодня не хватает кормов, заготовить нужное количество кормов для крупнорогатого скота травянистых. Акрамя гэтага, у сельскіх гаспадарках зараз распачата актыўная падрыхтоўка да кампаніі ўборцы збожжа. У вобласці прыводзяць у парадак сушыльныя агрэгаты, большасць аграрыяў выводзяць тэхніку з кансервацыі пасля зімовага перыяду, рэзюмавалі ў абласным ведамстве. Напярэдадні Дня незалежнасці ў Мінску аднавілі дошку гонару. Тут з'явіліся імёны лепшых прадпрыемстваў і арганізацый краіны па выніках 2014 года. Сярод 62 пераможцаў з усёй краіны і прадстаўнікі Прыдзвінскага краю, гімназія нумар 2 горада Віцебска, Аршанскі лясгас і акцыянернае таварыства Рудакова. Дарэчы, сельскагаспадарчае прадпрыемства і сёлета займае лідзіруючыя пазіцыі. З лепшай гаспадаркай пазнаёміліся нашы карэспандэнты. Когда мы приходим на работу, допустим, вот к 6:30, то практически шмели уже свою работу закончили. И поэтому в данный момент, видите, лёта нет. Вот один шмель. Вот, супер. Так сур'ёзна і з гонарам Раіса Івановна, начальнік цяплічнага камбінату ў Рудакове, расказвае пра звычайных паласатых насякомых. Байцоў нябачнага фронту тут налічваецца нямала. Дзякуючы ім, кажуць спецыялісты, ураджайнасць таматаў тут павялічваецца ні многа ні мала на 30%. У нас 18 гектаров новых высокоэффективных энергосберегающих теплиц. В прошлом году урожайность составила 60 килограммов с метра квадратного. Получен валовый сбор 10 230 тонн, экспорт более 50%. Сярод гарадоў, дзе прыйшлася па смаку прадукцыя Рудакова, само сабой, акрамя Віцебска і Мінска, расійская Москва, Санкт-Петербург, Смоленск і нават Воронеж. Дарэчы, рэалізуюць свежую гародніну сваім пакупнікам круглы год, дзякуючы сучаснай сістэме вырошчвання пад назвай абаронны грунт. Гэта 60% ад усёй выручкі. Зрэшты, толькі за мінулы год яна пераваліла за 235 мільярдаў. Але на такіх маштабах спыняцца яны не збіраюцца. Мы рассматриваем варианты сегодня увеличения производственных площадей, строительства теплицы. У нас сегодня подготовлена площадка практически на 8 гектар, поэтому думаем, как сегодня реализовать этот проект, как изыскать финансовые средства, чтобы увеличить производство. Также планируем расширять молочное животноводство. Дарэчы, інтэнсіўна тут развіваюць жывёлагадоўлю ўжо другі год. У перспектыўных планах наладзіць пастаўку малочнай прадукцыі на расійскі рынок. А гэта дадатковы прыбытак і чарговая нагода трапіць на рэспубліканскую дошку гонару. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На апошнім пасяджэнні аблвыканкама губернатар вобласці Мікалай Шарстнёў засяродзіў увагу на падтрымцы і развіцці малога і сярэдняга бізнесу ў рэгіёнах. Нельга адштурхоўваць людзей, а наадварот ім трэба дапамагаць у рэалізацыі перспектыўных ідэй і ініцыятыў. Мясцовыя бюджэты будуць атрымліваць неабходныя фінансавыя сродкі, што стане гарантыяй выканання сацыяльна арыентаванай палітыкі дзяржавы. Обращаясь к председателям исполкома, вы должны четко понимать, что сегодня малый и средний бизнес – это основа формирования устойчивой работы региона. 2014 год рентабельность продаж предприятий
малых организаций, их можно назвать, составила почти порядка 17%. Рентабельность же экономики наших организаций, вы прекрасно все представляете, она гораздо ниже, как промышленности, строительных организаций, так сельскохозяйственных организаций. Значит, о чем мы говорим? О том, что сегодня, если вы не мешаете, а люди работают самостоятельно, организуют деятельность, то у них повышается работа. А если бы еще власть всячески помогла, то, о чем мы договаривались изначально на форуме, который проводили перспективы инноваций и инвестиций, мы речь вели о том, что создать зеленую улицу, дать полный карт-бланш для желающих в регионе развиваться. А яскравы прыклад стварэння спрыяльных умоў для развіцця прадпрымальніцкай ініцыятывы показала Аршаншчына. Гэты рэгіён Прыдзінскага краю стаў пераможцам рэспубліканскага конкурсу «Лепшы горад для бізнесу Беларусі-2015». Да такой высновы прыйшлі незалежныя эксперты Саюза прадпрымальнікаў разам са спецыялістамі Міністэрства эканомікі. На пачатку года ў Аршанскім раёне налічвалася больш за 1200 малых і мікраарганізацый, а колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў перасягнула рубеж у 3000 чалавек. По телефоне наши корреспонденты звязаліся з начальником отдела экономики Аршанскага района Галиной Свитиной, якая падтрымлівае тесный контакт с представниками малого и сярэдняга бизнесу. Уже в этом 2015 году у нас зарегистрировано 256 индивидуальных предпринимателей и 30 малых микро- и микроорганизаций. На неиспользуемых и неэффективно используемых площадях созданы в этом году 15 новых организаций и 2 новых производства. Можно уже отметить, что в этом году реализовано 2 инвестдоговора. В июне месяце подписан ввод в эксплуатацию нашего предприятия в малом населенном пункте Ореховске по переработке отходов льна и производству утеплителя. И открыт торговый центр уже на территории города Орша, большой, тоже в рамках реализации инвестиционного договора. Культура земляробства і меліярацыя як дзейсны дапаможнік павелічэння ўраджайнасці хлеба і атрымання дадатковай сельгаспрадукцыі. На апошнім пасяджэнні аблвыканкама разгледжана праграма выкарыстання меліяраваных зямель на Віцебшчыне. Як высветлілася, наш рэгіён адстае ад іншых абласцей Беларусі як па плошчы, так і па абслугоўванні існуючых меліярацыйных сістэм. Тэму працягвае Сергей Місурагін. Яшчэ ў часы Савецкага Саюза Віцебшчына лічылася зонай рызыкоўнага земляробства. Павялічыць ураджайнасць глебы былі закліканы меліяратары, якія шчыльна займаліся развіццём крывяноснай сістэмы аграпрамысловага комплексу в обласці. І дынамічная работа ішла да пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Потым адбылося рэзкае зніжэнне фінансавання. У гэтай сітуацыі не толькі працягваць меліярацыю, а і падтрымліваць у належным стане больш за 1000 гідратэхнічных сістэм стала праблематычна. А вось як справы складваюцца на сучасном этапе. В области из имеющихся 989 тысяч гектар активного мелиоративного фонда мелиорировано только 646 тысяч гектар, или 65%. Для сравнения, в Гомельской области 84%, Брестской 81%, в целом по республике 74%. Из них используются под пашней 362 тысячи гектар, под луговыми 154, что в структуре всех сельскохозяйственных земель составляет 46% пахотных и 30% луговых. Заіленне каналаў, зарастання палёў кустоўем, разбурэнне гідратэхнічных збудаванняў знізіла прадуктыўнасць выкарыстання меліярацыйных зямель. Зараз трэба падвоенымі тэмпамі аднаўляць гэту работу, падкрэсліў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Але ў першую чаргу неабходна якасна рабіць сваю справу. Ёсць шмат прэцэдэнтаў, калі пасля ўмяшальніцтва меліяратару сітуацыя на палях толькі пагаршаецца. Трэба наладзіць шчыльны кантакт з кіраўніцтвам у рэгіёнах, каб вызначыцца, хто за што адказвае і якія аб'екты бярэ на свой баланс. Толькі так можна навесці парадак на зямлі. Падводзячы вынікі, губернатар даў канкрэтныя даручэнні кіраўнікам зацікаўленых арганізацый. Это общее наше дело. Профилирование поверхности, создание углов для поверхностно-стокового – это первоочередно. Здесь небольшие нужны затраты. Устранение вымочек, блюдца, заболоченных участков, выторфовка, создание водоемов, перемещение торфа на неплодородные участки башни. Это основа окультурования пахотных земель.
Таксама Миколай Шаснёў заклікаў меліяратараў не распыляць сілы і не хапацца адразу за ўсё. Трэба сканцэнтраваць сілы на самых складаных напрамках дзейнасці. Сергей Мисурагин, Сергей Котул, Навіны Віцебск. Сёлета за паўгода ў Віцебскай вобласці адбыліся 3 пажары ў месцах захоўвання грубых кармоў. Матэрыяльны ўрон склаў больш за 91 мільён рублёў. Каб праверыць, як на самай справе выконваюцца меры пажарнай бяспекі ў гаспадарках, ратаўнікі правялі рэйдавую праверку. Касавіца для аграрыяў пара гарачая. Ва ўсіх сэнсах гэтага слова. Неабходна не проста ў максімальна кароткія тэрміны назапасіць высокаякасныя кармы, а і не дапусціць пры гэтым надзвычайных здарэнняў. Саўгас імя Машэрава – вялікая гаспадарка, каля 40 аб'ектаў, па плошчы амаль палова Сенінскага района. Уборка траў першага укосу тут выйшла на фінішную прамую. Нарыхтавана каля 8 тысяч тонн кармавых адзінак, прыкладна па 8 на умоўную галаву жывёлы. Осталось нам косить и заготавливать порядка 400 гектар. Я думаю, в ближайшую неделю-полторы мы данный процесс закончим и начнем уже готовиться к уборке зерновых трав. Нарыхтаваную правяленую массу по технологии необходно утрамбовать, иначе из-за высокой температуры травяная масса может загореться. За пожарную бяспеку падчас уборочной отказывают не одни ратаўнікі. Это и санитарные службы района, это и энергетические службы района, это технические службы управления сельского хозяйства и продовольствия. Это отдел техники безопасности управления сельского хозяйства и продовольствия. То есть все эти люди также должны контролировать данные мероприятия. При такой колькости отказных за бяспеку парушэнні ўсё ж ёсць. Неўзарана тэрыторыя вакол месца захоўвання сена, адсутнічаюць першасныя сродкі тушэння агню, да і нумар тэлефона службы ратавання ахова успамінае не адразу. Ну, заготовка уже сена ведется, а вы, получается, что не готовы, ничего у вас нет, правильно? Почему ничего нет? Ну, нет. Ну, на данный момент... Первичных средств пожаротушения нету. Ну, здесь пока нету. я здесь тоже не вижу. Где у вас хоть какой-то даже элементарный песок? Не дзіўна, што па статыстыцы ўзгаранні на аб'ектах захоўвання кармоў часцей за ўсё выяўляюцца позна. Меры па тушэнні прымаюцца не своечасова. Адна з прычын узнікнення пажараў на такіх аб'ектах – неэффектыўная сістэма аховы. Остается проблема это в охране. Так как мы видим, что граждане не знают даже, как звонить в пожарную службу. И отсутствие первичных средств пожаротушения, не окашиваются территории вокруг сенохранилищ. То есть, безусловно, вопросы есть, и будет вынесено предписание, которое необходимо будет устранить в определенные сроки. Пакуль у гаспадарках Сенінскага района надзвычайных здарэнняў не было, але агонь нядбайнасці не даруе. Юлія Устінова, Александр Прыстаўка, Навіны, Сенінскі район. Двоих выправадзілі з-за шпаргалкі, яшчэ 1500 не з'явіліся. Такія вынікі першага этапу уступнай кампаніі абнародавалі ў Цэнтры рэгіянальнага тэсціравання. У цэлым жа праверка ведаў прайшла ў звычайным рэжыме. Дарэчы, з панядзелка 6 ліпеня будучыя абітурыенты змогуць атрымаць сертыфікаты з вынікамі ЦТ. Сертификаты будут участники получать в тех пунктах, где они проходили регистрацию. По тем пунктам они получают свои сертификаты. Чтобы получить сертификаты, надо представить пропуска со штампом тестирования прошел и предъявить паспорт. Прыёмныя камісіі вышэйшых навучальных устаноў расчыняць дзверы для абітурыентаў з 8 па 15 чэрвеня. Крыху пазней будуць чакаць сваіх патэнцыяльных навучэнцаў і сярэдне-спецыяльныя установы краіны. На Віцебшчыне значна пачасціліся выпадкі гібелі дзяцей. Сёлета на пажарах у аварыях ад падзення з вышыні загінулі 15 хлопчыкаў і дзяўчынак. Асаблівую трывогу выклікаюць утапленні. Толькі за апошнія 2 месяцы ў вадаёмах у Віцебскай вобласці патанулі 4 малалетніх дзяцей. Всеми заинтересованными службами – ГАИ, МЧС, ОСВОДом, милицией, землеустроительными службами будут предприняты дополнительные рейды вот по таким опасным объектам. Еще раз будут посмотрены семьи, особенно неблагополучные, и еще раз будут разъяснены требования по мерам безопасности, жизнедеятельности, как надо себя вести вообще, и по мерам ответственности в случае ненадлежащего исполнения родительских обязанностей. Еще раз обращаюсь к родителям. Не будьте беспечны, будьте бдительны, знайте, с кем ваши дети отдыхают, где они развлекаются, где они играют, с кем проводят время. По возможности будьте рядом с ними, прививайте им меры безопасности, меры ответственности, ну а где-то даже и хорошей боязни каких-то определенных ситуаций.
Жыццё і здароўе нашых дзяцей самае галоўнае. Засцерагчы іх ад спакусы наркотыкаў таксама абавязак і бацькоў, і грамадскасці. На гэтым тыдні цяпліцу для вырошчвання высакаякаснай каноплі знайшлі супрацоўнікі наркакантролю ў кватэры непрацуючага жыхара Полацка. Лабараторыя знаходзілася за шафай, якая прыцягнула ўвагу праваахоўнікаў уманціраваным у яе элементам выцяжкі. Падчас агляду мэблі міліцыянеры выявілі лаз, які вёў у лабараторыю. У тайным памяшканні знаходзілася спецыяльнае абсталяванне 12 раслін каноплі. Полацкі міжраённы аддзел следчага камітэта распачаў па факце крымінальную справу. Правоохранители изъяли оборудование специальное, различные препараты для выращивания данных растений и 24 куста конопли. При осмотре дачного участка у этого же гражданина также изъято различное оборудование, около грамма уже высушенной смеси марихуаны, и в парнике на приусадебном участке обнаружено и изъято 234 куста конопли. Амаль 3 дзясяткі замежных гасцей спявалі ў Дуброўні. Міжнародны фестываль «Дняпроўскія галасы» стаў месцам сустрэчы аматараў народнай музыкі з 8 краін свету. Сёлета форум збіраў сяброў у 22 раз, і хай спявалі яны на розных мовах, але разумелі адзін аднаго з паўслова. Хроніка святочных дзён у наступным відэаматэрыяле. Дружба народа ў Дуброўні, бадай яшчэ адна назва фестывалю «Дняпроўскія галасы». Беларусы, расіяне, украінцы, эстонцы, палякі разам на адной сцэне. Самадзейны хор з Чарнігаўскай вобласці завітаў упершыню. Гавораць, полюбілі Беларусь з першага погляду. У Дуброўні паўднёвыя суседзі атрымалі ў падарунак пышны каравай. Традыцыя, так у нас сустракаюць гасцей. Впечатлення дуже гарні. Нас дуже добре зустрічали, так з відкритою душою привітали, угощали, поселили. Дуже гарне відношення до нас, дуже сподобалось. Фестываль «Дняпроўскія галасы» ў Дуброўні пра сябе заявіў яшчэ ў 93-м, як абласное свята. Прайшло 11 гадоў і ў 2004-м атрымалі міжнародны статус. Зараз у госці рэгулярна прыязджаюць таленавітыя суседзі. Заканамерна і для расіян, і для беларусаў, і для украінцаў Днепр – слово блізкае і роднае. За это время у нас выступило более 430 коллективов за 22 года. Более 10 тысяч, будем так говорить, участников фестиваля. Ну, а гости я назвал и Эстония, Латвия, Литва, и Польша, и Болгария, значит, Румыния приезжают. Сёлета Дуброўна фестываліла ў 22 раз. Песні і танцы па ўсім горадзе. Ад гандлёвых радоў да райвыканкама. Падобна на першамайскую дэманстрацыю. У кожнай дэлегацыі свой сцяг, няма толькі лозунгаў. Выставы, канцэрты, кірмашы, тут і для душы, і для гаспадаркі. Гасцінныя арганізатары падворкаў яшчэ і прадстаўленні падрыхтавалі. А мы купили холодильник, называется «Ака». А нету мяса, молока, так мы уже холажу пока. Фестываль ужо даўно стаў візітнай карткай Дуброўна. Яго чакаюць усе, і кожны тут гоноровый гость. Вот это очень замечательно, что есть такой праздник. И пускай бы он как бы еще побольше был, не только эти дни выходные, можно было бы недельку погулять. Этот фестиваль проходит у нас каждый год. И для города это большой праздник. Очень хороший фестиваль. Я постоянно хожу на его. Я сама с Дубровна. И фестиваль, конечно, отменный. Каждый раз все лучше и лучше. На гарадскіх вуліцах сцягі ўсіх колераў, а ў душы спяваюць салаўі. Менавіта гэтая птушка сімвалізуе свята песні ў Дуброўні. І менавіта яе керамічную копію кожны год вязуць дадому удзельнікі фестывалю. Сёлета сувеніраў хопіць на ўсіх, народных майстроў не пералічыць. І прапануюць яны не толькі салаўёў, а і нацыянальны каларыт. Основа идет деревянная болваночка. Мы ее обкручиваем шпагатом, чтобы было довольно-таки хорошо смотрелось и все. Используем орнамент белорусский и лен белорусский. Расписываем миссы. Вот такая наша днепряночка. Дняпроўскія галасы – гэта не толькі песні і сувеніры. У рамках форуму госці ушанавалі памяць загінуўшых у гады Вялікай Айчыннай. На мемарыяльным комплексе Рылінкі удзельнікі форуму усклалі кветкі да месца пахавання 10 тысяч савецкіх воінаў. Тут асабліва ярка адчуваецца духоўная блізкасць народу былога Саюза, якія цаной сваіх жыццяў абаранялі вялікую краіну. І менавіта таму дняпроўскія галасы ўсюды ведаюць і любяць. Сюды едуць, каб зноў адчуць сябе грамадзянамі адной шматнацыянальнай дзяржавы, імя якой фестываль. Артур Смоляков, Станислав Дудин. Навіны, Дубровинский район.
Упершыню ў Беларусі ў Віцебскім мастацкім музеі экспануецца персанальная выстава работ аднаго з самых яскравых прадстаўнікоў авангарднай скульптуры 20-го стагоддзя Восіпа Цаткіна. Гэта культурная падзея адбылася дзякуючы праекту «Мастакі парыжскай школы», які быў упершыню прадэманстраваны ў Віцебску ў 2013 годзе. Некалькі арыгінальных акварэльных работ, літаграфій і маленькая скульптура з бронзы «Малая п'ета». Зусім невялічкая крупінка з неверагодна багатай творчай спадчыны Восіпа Цаткіна. Гэта калекцыя з прыватных збораў аб'яўлена нацыянальным здабыткам і впершыню дэманструецца ў Віцебску на радзіме мастака. То, что у нас эта выставка проходит в Витебске, я думаю, это только начало. Может быть, когда-нибудь мы увидим действительно и другие скульптурные работы этого художника. Но очень важно то, что мы открываем витеблянам имена художников. Имя Цаткина мы, конечно же, знаем, но в то же время увидеть оригинальные работы – это совершенно другое, чем смотреть репродукции. Гаварыць аб творчасці Цаткіна непроста, тым больш аб яго біяграфіі. Мастак сам яе прыдумваў, сам яе карэкціраваў. Чаму ён адмовіўся ад Віцебска і горадам свайго нараджэння называў Смаленск у сваёй аўтабіяграфічнай кнізе «Молат і разец», нам ужо ніколі не даведацца. Магчыма, удасца знайсці іншыя дакументы, якія расставяць нейкія пытанні па сваіх месцах. Вот те документы, которые он представлял муниципальным властям Парижа, те документы, которые хранятся в музее Цаткина в Париже, они дают возможность ответить на вопрос, что да, Цаткин родился в Витебске, но вот, да, он учился в 4-классном городском училище с ремесленным уклоном. Отсюда можно объяснить, например, его интерес к дереву как к скульптурному материалу. Но, к сожалению, много вопросов еще остается. Так знайшлася аднойчы і гэта паштоўка, якую Восіп Цаткін прыслаў свайму настаўніку Юду Ліпену з Парыжа. Менавіта там Цаткін далучыўся да новага ў той час руху кубізму і стаў раданачальнікам гэтага стылю ў скульптуры. В Париже, и в Роттердаме стоят его известные скульптуры «Орфей», «Музыканты». И, конечно, кульминацией творчества Цаткина это была скульптура «Разрушенный город», которая установлена в городе Роттердаме, который был полностью уничтожен фашистами. Скульптура в образе человека с дырой вместо сердца. Застаецца дадаць, што ў ліпені споўніцца 125 год з дня нараджэння Восіпа Цаткіна. І гэта выстава – першы крок у вяртанні памяці аб сваім блудным сыне на радзіму. Тацяна Івановская, Кірыл Кайсберг, Навіны Віцебск. 3 жывапісныя флагі з Ірландыі ў гонар Віцебскай мастацкай школы, а дакладней таму самому будынку, дзе ў пачатку мінулага стагоддзя Казімір Малевіч натхняў сучаснікаў на стварэнне новага мастацтва. Арт-праект, куратарам якога стаў мастак з Ірландыі Шон Ханрахан, атрымаў назву «Над сонцам» у аналогіі з назвай футурыстычнай оперы «Перамога над сонцам». Перформанс адбыўся на вуліцы Праўды 5А, раней Бухарынскай, ля будынка былога народнага мастацкага вучылішча, дзе зараз вядуцца рэстаўрацыйныя работы. В прошлом году состоялась выставка Шона Ханрахана у нас в Центре современного искусства. Она называлась «Калинош полохая день». И он узнал про это здание. Он знал это и раньше, но он узнал, где оно находится. Он знал адрес здания «Правды 5А». Мы подарили ему паркет, маленькую штуку, по которой ходил Марк Шагал. Мы подарили ему кусочек фриза 50-х годов. Он был так вдохновлен, что весь год работал над этим проектом и рассказывал своим друзьям и о нас, и об этом здании, и были и другие желающие поучаствовать в этом проекте. То есть это историю этого здания знают везде в мире. Это архиважно для художников западноевропейских. Ни одна из этих работ не имеет какого-то конкретного названия, и все они являются таким абстрактным отражением восприятия идей Малевича. Но если говорить о моей работе, то прежде всего я хотел вот в этих вот простых формах и цветах выразить восприятие Малевичем цветов и пространства. Дзеянне працягнулася ў малой выставачнай зале Цэнтра сучаснага мастацтва. Тут адбылася прэзентацыя работ, у якіх адлюстроўваюцца элементы будынка мастацкага вучылішча. Ідэя экспазіцыі зарадзілася з маленькага кавалка паркетнай дошкі, фрагмента арыгінальнага пакрыцця ўстановы. Ён стаў сапраўднай рэліквіяй для Шона Ханрахана і двух яго сяброў – ірландца Дамініка Фі і амерыканца Джоша Даніна. Утрох яны стварылі гэты праект і прысвяцілі 95-годдзю Уновіса і 100-годдзю Чорнага квадрата, якія адзначаюцца сёлета.
Еўрапейскі кулінарны фестываль у Міёрах сабраў гурманаў з усёй Беларусі. Бабка, домашні сыр, мятны напой. На фэсце не толькі частавалі, а і вучылі гатаваць. Свята кухні – частка праекта Еўрапейскага саюза па паляпшэнні кулінарнага сервісу ў Латгальскім і Віцебскім рэгіёнах і захаванні іх кулінарнай спадчыны. У гастранамічны тур адправіўся наш корэспандэнт. Гэта той самы выпадак, калі лепей один раз пачаставацца, чым 100 разоў пачуць. Кулінарнае багацце Беларусі не ў кнізе рэцэптаў, а на кожным стале. Домашні сыр, бабка, вядома, дранікі. На кулінарным фестывалі ў Міёрах што не страва, то аб'ект кулінарнай спадчыны. Больш за 1000 аграсядзіб па ўсёй Еўропе аб'ядналіся ў сваім жаданні захаваць кулінарныя адметнасці розных краін. І на фестывалях іх дэманструюць як прадмет гонару. В 18-19 веках наше диснинское масло стоило в Англии на 4 шиллинга дороже самого английского. Оно экспортировалось по Западной Двине до Риги и потом на пароходе до Лондона. Я добавила сюда свою придумку: чеснок, чесночное масло, здесь сыр, сырное масло и здесь петрушка, зеленое масло. Дарэчы, каб навучыцца гатаваць стравы з замежнай назвай, не трэба было ехаць за 3-9 зямель. Майстар-классы ў выкананні шэф-повара аднаго са сталічных кафе і французскага дыпламата прайшлі з аншлагам. Мужчины могут и готовить. Если их нравится, то это хорошо. Было чуваць на фестывалі і латышскі акцэнт. На стале ў гасцей з Латгаліі сачавічная каша, хатняе піва і духмяны хлеб. Хлебушек, который на закваске, который выдерживается 2 часа, потом замешивается тесто, которое месяца, примерно 20, полчаса его надо месить, потом оно 6 часов набирается, потом час еще выпекается, то есть, чтобы вот такую булочку хлеба испечь, проходит где-то 9-10 часов. Кулінарных фестываляў па свеце вялікая колькасць, нават у Беларусі ён не адзін. Хутка з'явіцца і кулінарная карта, дапаможнік для тых, хто плануе гастранамічны тур по Синявокай. Артур Смоляков, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкий. Навіны, Міёрскі раён. А вось у Віцебску стварылі шакаладную карту горада. На ёй усе пляцоўкі фестывалю мастацтваў «Славянскі базар». Карта памерам метр амаль на 1,5 і вагой 13 кілаграмаў. Выраблена з малочнага, горкага і белага шакаладу. Але паспрабаваць яе нельга. Стваральнікі спадзяюцца на доўгае жыццё экспаната. Пад кондиционерами тэрмін яе службы не абмежаваны. Мы можем рассказать, глядя на эту карту, какие мероприятия на каком объекте будут проходить. Об амфитеатре все знают концерты, есть театр, есть дом-музей Марка Шагала, есть площадь Победы, то есть есть Задвинье, то есть все места, где будут проходить значимые мероприятия, можно будет увидеть сейчас в преддверии этих событий и потом уже освежить шоколадом воспоминания о прекрасных днях Славянского базара и свадебной феерии. Яшчэ адна смачная падзея адбудзецца ў Віцебску ў канцы ліпеня падчас святкавання 100-годдзя вяселля Марка Шагала і Бэлы Розенфельд. Тут адкрыецца выстава «Модны прыгавор у шакаладзе». Будуць прадстаўлены мадэлі убораў, выкананых з ласункаў. Адкрые выставу вядомы расійскі гісторык моды Александр Васильев. Дарэчы, арганізатары абяцаюць, што да выставы будуць падрыхтаваны некалькі шакаладных копій сукенак і касцюмаў самога мастацтвазнаўцы. Зараз у Віцебску працуюць больш за 20 груп, якія практыкуюць розныя віды йогі. Для пачынаючых антыстрэс, пілатэс. Адзін з новых накірункаў ваджра-йога – канкрэтны падыход да пазваночніка. Прэзентуюць сёлета і на Славянскім базары ў Віцебску. Сергей Місурагін вырашыў першым пазнаёміцца з прадстаўнікамі гэтага накірунку. З паслядоўнікамі ваджара-йогі наша здымачная група сустрэлася ў нечаканым месцы на ложку ля дзяржаўнага універсітэта імя Петра Машэрава. Маладыя людзі занялі невялікі пятачок зямлі, дзе разам з инструктором пачалі выконваць не самыя складаныя фізічныя практыкаванні. Йога, наверное, это самый простой в техническом смысле вид какой-то оздоровительной гимнастики, да. Нужно желание, нужна какая-то удобная одежда и коврик. Больше, в принципе, на начальном этапе ничего особого не надо. Мы не используем всевозможные подставки,
которые сейчас очень популярны, да, вот, потому что у нас есть различные положения, то есть и для начинающих, то есть самые простые, без малейшего, там, ну, с элементарным, скажем, таким напряжением, да, вот, и средние положения, средней сложности, да, ну и для опытных практикующих, как бы там они уже выполняют более сложные вещи. Атрымаць паглыбленыя веды ў ёзе Александра Садоўскага, спартсмена і трэнера, прымусіла застарэлая траўма, якая выклікала частыя болі ў пазваночніку. Ён апрабаваў шмат методык, але карысці яны не прынеслі. Пакуль аднойчы не звярнуў увагу на ваджра-йогу. Канчаткова ўпэўніцца ў правільнасці выбранага шляху яму дазволіў першы міжнародны інструктарскі курс, які прайшоў у Мінску. Ну не то, что с головы на ноги все поставили, да, но во всяком случае вся информация, которая у меня вызывала сомнения, да, она четко легла по полочкам, и то есть, ну, я даже не ожидал, что я всю жизнь к этому шел, да, тут так быстро и просто все за 2 недели все разложили по полочкам. С этого момента у меня возникла идея, что все-таки надо это развивать. Як высветлілася, практыка йогі бяспечна для людзей, які ўжо маюць паталогіі пазваночніка. Ёй могуць займацца людзі ўсіх узростаў, любой камплекцыі, нават без спецыяльнай падрыхтоўкі. Проблем никаких не было, и даже однажды мы обсуждали в группе, у кого что изменилось за год. У нас как раз год был, как мы занимались, и я такая думаю, блин, у меня же спина не болит, ничего не болит, что мне изменилось? А у меня внутреннее равновесие, ну, как бы появилось, перестала нервничать. В общем, болезни, вообще, как бы я забыла, что такое болезни, в аптеку вообще не хожу. Упершню паказаць заняткі ваджра-йогай яго прыхільнікі пры падтрымцы аблспортуправлення плануюць на славянскім базары ў Витебску. Кто захочет, может практически попробовать, потому что я всем говорю, не верьте мне. Просто берите и проверяйте. Вы попробуете, и вы поймете, вру я или правду говорю. Поэтому коврики у нас там будут, желающие могут попробовать, и форма одежды у нас достаточно демократичная. То есть, если у вас будет у женщин, например, широкая свободная юбка, то это лучше, чем любые спортивные штаны, скажем так. А пакуль ідуць падрыхтоўчыя работы. Спецыялісты шукаюць спартыўную залу ў Витебску, і даговор можа быць падпісаны ў бліжэйшыя дні. Сергей Мисурагин, Ян Пчэльнікаў, навіны Витебска. Да ўсходу Витебск набліжае йога, а да Еўропы веласіпедныя дарожкі. Спецыяльная разметка з'явілася на праспекце Перамогі. Яе працягласць больш за 2 кіламетры, а маршрут пралягае ад Лядовага палаца да прыпынку мікрараён Поўдзень-7. Ці гатовы віцябляне да сустрэчы з арміяй веласіпедыстаў, даведаўся Артур Смалякоў. Велосипед замест грамадскага транспарту. Свой выбор Мария Морозова зрабіла даўно. Па горадзе ездзіць рэдка, аддае перавагу паркам і скверам. Гаворыць, на дарогі зараз выязджаць небяспечна, а рух па тратуару нязручнасць для пешаходаў. Сёлета ў дзяўчыны з'явілася альтэрнатыва. На праспекце Перамогі нанеслі разметку для першай у горадзе велодорожки. Я считаю, что это замечательная идея, потому что я вот много была в Европе, и уже давно, в принципе, велосипедные дорожки, там везде это актуально. Даже в некоторых проводится день велосипедиста, где вообще есть день, когда все ездят на велосипеде, это нормально. Вот, у нас ничего такого не было. В Минске, я знаю, есть дорожка, вот, поэтому я очень рада. Очень много велосипедистов, с каждым годом становится все больше и больше. Я думаю, что это замечательно, и пешеходам это понравится, и велосипедистам это понравится. Вось ён, першы віцебскі веламаршрут даўжынёй больш за 2 кіламетры. Разметка, праўда, пакуль толькі на праспекце Перамогі. Гэтую веладарожку гарадскія камунальнікі абяцалі здаць афіцыйна да 1 ліпеня. Лядовы палац, праспект Перамогі, мікрараён Поўдзень-7. Нягледзячы на тое, што малюнак веласіпеда на асфальце людзі ў горадзе бачаць упершыню, улады сцвярджаюць, што гэта першая ластаўка ў справе развіцця віцебскага веларуху. Веласіпеды дапамагаюць эканоміць месца на паркоўках і паменшыць спажыванне паліва, а значыць палепшыць экалагічную абстаноўку. Тым часам некаторыя працягваюць лічыць веладарожку дзівам, а адсутнасць маркіраваных велатрас у вобласці працягвае служыць прычынай аварый. На сегодняшний день совершено 8 дорожно-транспортных происшествий, в которых 1 велосипедист погиб, 7 получили ранения, и по вине велосипедистов совершено 4 дорожно-транспортных происшествия. Велосипедистам разрешается двигаться только по тротуарам или по специально обозначенным дорожкам. При их отсутствии они могут двигаться по проезжей части и только в крайнем случае метр от края проезжей части.
Аўтаінспектары ўпэўнены, стварэнне веларазметкі ў Віцебску дапаможа знізіць трагічную статыстыку. Больш дарожак, менш аварый. Акрамя таго, веласіпед – гэта выдатны кардыётрэнажор. А калі верыць навуковым даследаванням, яшчэ і самы хуткі спосаб атрымаць дозу гармону шчасця. Але каб стаць сапраўды шчаслівым веласіпедыстам, аднаго байка недастаткова. Патрэбны яшчэ энтузіязм і некалькі вёдраў фарбы. Артур Смаляков, Александр Прыстаўка і Кирилл Кайсберг. Навіны Віцебск. Игроки футбольного клуба «Витебск» не только гуляют на зеленых полях нашей краины, але и поспевают заниматься доброчинностью. Тренерский штаб команды разом с футболистами наведали оздоровленчий лагерь «Лясная поляна», где подарили детям приемные сувениры и спортивный инвентарь. Подробности у репортажа Анастасии Навумовой. Футбольны клуб «Віцебса» гэты год праводзіць уже 5-ю дабрачынную сустрэчу. На гэты раз спартсменаў сустракалі ўсім лагерам «Лясная поляна». Сёлета тут адпачываюць дзеці з усёй Беларусі. І каб бліжэй пазнаёміць іх з віцебскім футбольным клубам, приехал амаль самый мощный состав команды. От лица футбольного клуба стараемся чаще посещать подобные мероприятия. И в детский дом приезжаем, и в лагерь. И детям дарим хорошее настроение, да и самим заряжаемся позитивной энергией. Очень радует то, что везде, куда мы не приезжаем, везде очень радушно встречают, везде видят, что футболисты, нету такого какого-то отрицательного, негативного отношения к футболу. Все стараются, если по итогам нашего вот этого приезда хотя бы там 2-3 человека решат завтра пойти не играть в компьютер, а возьмут мячик, пойдут набивать, играть в футбол на свежем воздухе, мы будем только рады. «Лясная поляна» – адзіны аздараўленчы лагер у Віцебскай вобласці, у якім пабудаваны футбольны манеж. Таму да гэтай гульні тут асаблівае стаўленне. І спартыўныя мерапрыемствы увогуле праходзяць рэгулярна. А гэтая змена пад назвай «Алімпійская» аказалася яшчэ і вельмі багатай на спартыўныя таленты – гімнастаў, футболістаў, черлидераў. Организованы игры по мини-футболу, футбольном манеже новом, организованы игры по волейболу в каждый день. Соответственно, был у нас 22 июня бег дружбы 2015, и пробегал он по нашему лагерю. То есть дети организованы полностью в спортивных мероприятиях минимум один раз в день. Майстры скуранога мяча у госці ніколі не прыходзяць з пустымі рукамі. Нягледзячы на невялікае памяшканне, усе з азартам апрабавалі новы спартыўны інвентар. Як высветлілася, дзеці тут любяць, глядзяць і самае каштоўнае, самі гуляюць у футбол. А ў некаторых атрадах ёсць хлопцы, якія з'яўляюцца членамі зборнай Беларусі па футболе моладзевага составу. Таму таварыская гульня паміж маладым і дарослым пакаленнямі была даволі цікавай. Мне очень понравилось посмотреть, как играют футболисты настоящие. Мне нравится игра в футбол. В дворе играю в футбол, в школе прошу играть в футбол на уроках. Хожу к нашему учителю заниматься футболом. Я помню, хорошо стоял на воротах, но больше люблю бегать в нападении. Забираю мяч. І люблю забиваць голы. Для мясцовых футбалістаў дабрачыннасць ужо стала звыклай з'явай, а гэтая добрая звычка і далей будзе радаваць дзяцей. Анастасія Навумова, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Неад'емнай часткай міжнароднага свята мастацтва ў славянскі базар у Віцебску, які пачынаецца на наступным тыдні, сталі шматлікія спаборніцтвы. Сёлета госці і жыхары абласнога цэнтра змогуць не толькі ўбачыць, а і самі прыняць удзел у турніры баскетбалістаў, тэнісістаў, шахматыстаў. Падрабязнасці, як звычайна, у майго калегі Сергея Місурахіна. Вітаю цябе. Прывітанне, Юлія. І сапраўды пасля адноснага зацішша падчас славянскага базару ў Віцебску чакаецца невялікі спартыўны бум. Сёлета ўпершыню да турніраў баскетбалістаў і шахматыстаў далучацца аматарскія спаборніцтвы па тэнісе. Але аб гэтым крыху пазней. Пачну агляд з календарных навін. І тэма нумар 1, як заўсёды, футбол. У панядзелак 6 ліпеня Новаполацкі «Нафтан» правядзе апошнюю гульню першага круга чэмпіянату Беларусі па футболе. У госці да землякоў завітае «Торпеда Белаз», якое напярэдадні без праблем разабралася з Віцебскам 3-1. Новаполачане таксама ў апошніх матчах зорак з неба не хапаюць. Некалькі паражэнняў змясцілі нафтанаўцаў у сярэдзіну турнірнай табліцы. Каб завяршыць палову розыгрышу на мажорнай ноце, падапечным Валерыя Стрыпекіса трэба перамагаць у родных сценах. А вось гульню падапечных Сергея Вехцева на наступным тыдні
болельшчыкі не ўбачаць. Каманда абласнога цэнтра выйдзе на поле толькі 11 ліпеня. Сапернікам віцемлян будзе Граніт з Мікашевічаў. А цяпер да футбола пляжнага. У суботу і нядзелю абласны цэнтр прыме ўдзельнікаў Кубка Рэспублікі Беларусь. Гаспадары будуць прадстаўлены 2 камандамі. За ганаровы трафей паспрашаецца калектыў «Відгазэнерга» і зборная горада Віцебска. У суботу на поле у пойме ракі Віцьбе спаборніцтвы пачнуцца ў 11 гадзін. А зараз да падзей фестывальных. Таксама ў суботу, у Дзень моладзі, на Славянскім базары ў Віцебску пройдзе першынство в обласці па стрэйтболе. На пляцоўцы другой сярэдняй школы разгорнецца барацьба сярод дзесяткаў каманд у розных узроставых групах. Заяўку на ўдзел у турніры можа падаць кожны жадаючы. А 10 ліпеня стартуе 20-й юбілейны міждзяржаўны шахматны фестываль. Адметнай асаблівасцю сёлетняга начнога бліц-марафону стане тое, што ў ім прымуць удзел амаль усе пераможцы былых гадоў. І на гэтым, Юлія, у мяне ўсё. Развітваюся з табой. Дзякуй. На хвалі ветру дзясяткі віцебскіх сем'яў з дзецьмі сабраліся разам, каб запусціць паветраных змеяў. У комплексе культурна-масавага адпачынку імя савецкай арміі адбылося свята ветру. На думку арганізатараў, паветраны змей блізкі сваяк беларускага цмока, помнік якому ёсць цяпер у Лепелі. На свяце ветру дзеці і дарослыя не толькі запускалі ў неба паветраных змеяў, а і з задавальненнем прымалі ўдзел у анімацыйнай праграме, настольных гульнях, малявалі. Надо разбежаться или немножко его отпустить, и он будет летать. Наша мама решила нас выгулять, моя дочка, мой маленький сын, мы взяли племянника, встретили тут много знакомых, взяли своего змея, и, в общем-то, все весело и хорошо. Пока людей не очень много, но все больше и больше людей приходит. В общем, здорово, здорово и очень как-то так атмосферно и душевно. Няхай у вашым жыцці будзе больш свят. Інфармацыйную праграму «7 дзён» глядзіце ў наступную нядзелю на тэлеканале «Віцебск».